выраблялі вельмі танна, то бок па кошту матэрыялу. Ну, тым самым мы узнагароджвалі больш смелых людзей, тых людзей, якія цікавяцца. Чаму смелых? Скажу, что не секрет, что у нас час знаходзіцца ў Беларусі і мець выяву з гербам пагоні гэта небяспечна. А людзі прыходзілі, ну і неяк вот стымуляваць людзей на смеласць такім чынам. Вырабляць татуіроўку вельмі танна. У Віктора нават была такая акція, так, татуіроўка нават на самую вялікую спіну за 50 рублёў да перамогі. Дарэчы, яна і зараз існуе. Так. Чаму? 50 рублёў? 50 рублёў, ну калі мы знаходзіліся ў Беларусі, то гэта было 50 рублёў. Гэта кошт іх матэрыялаў, якія... Я лічу, што тут яно будзе таксама дзейнічаць. Так. У нас есть питание в зале. А можно, коли ласка, я буду давать микрофончик, чтобы всем было чувать? А у меня такой вопрос. Сейчас Ябаки и так далее, пропаганда, национальные символы Беларуси, они трактуют как нацистские. Какие-то свастики и так далее. Не углубляясь в историю, не понимая, о чем происходит, как вы к этому относитесь сейчас? Как вы объясняете людям, что это совершенно другое? Ну, па-першае, людзі, якія прыходзяць до нас, яны ўжо ведаюць гісторыю у адрозненні ад тых ябацек. Калі узнікаюць нейкія пытанні, ну, то бок чалавек не вельмі разбіраецца ў гісторыі, альбо толькі пачаў вывучаць яе, ну, зразумела, хто ж здольны паверыць у тое, што кажуць ябацькі. Чаму Віктор Цыркунович пераехаў у Варшаву, што было са студыі і што са студыі зараз, мы з вами яшчэ пачуем трошки пазней, а пакуль мы зробім... Пакуль мы працягваем нашу музычную вечарыну. Дзякуй вялікі, Віктор. Дзякуй. А я попрошу, каб сюды зараз выйшла наша Саша Васілеўская. Дарэчы, пакуль Саша трохи тут настроіцца і садзіцца сюда, бярэ свою гітару, я распавяду, што сёння да нас далучыліся новыя госці. Гэта, акрамя вось Антосі, якого вы ўсе ведаеце, апладысменты, калі ласка, Антосі вельмі любіць. Саша Васілеўская, да нас яшчэ далучылася два дзядзькі. Карацей, да нас далучыўся дзядзька Клін, і ён сёння да вас абавязкова заспявае, сыграе. І таксама у нас будзе дзядзя Петя, гэта будзе дуэт. А цётка? А цётка, ну... Что ты так уже спрашаешься? Мы только пошли. Я цётка. Дуэт? Ты готовая? Почти. А мальчик? Давай начнем сразу с картонного пальто, потому что ветер красив. Ольга Рефьева. Саша, садись. Купить мне на рынке картонное пальто, фарфоровую шляпку, ботиночки с шитьем, цыпленка на цепочке, котеночка в мешке. И все будет не это, и все будут не те. А я скажу спасибо, а я скажу бонжур. Мне ничего не надо, я замуж выхожу. На новеньком трамвайчике с подъезда под венец уеду без билета. А что ж делать мне? Мой муж хороший дядя с усами до ушей, о виде читает для местных алкашей. И все бомжи рыдают, и плачет весь народ, но он не наливает и выпить не дает. Цитирует Валера, а я так не могу. Надену свою шляпку, в Бразилию уйду.
Сменяю на пальтишко гитару без струны, и сразу все увидят о том, как грустно мне. Кондуктор заплачут, дилеры налют, и самый толстый дядя подарит мне зыргу. Предложит руку сердце, а я отвечу нет. Не очень-то подходит мне ваш ангажемент. Купите мне на рынке картонное пальто, фарфоровую шляпку, ботиночки с шитьем, цыпленка на цепочке, котеночка в мешке. И все будет лето, и все будут петь, и все будет лето, и все будут петь. Дякую. Дякую, Саша. Саша, протягивай без меня. Ага, я хочу сегодня чужих песню петь. Что я свои пела в прошлые 2 раза. Светлым ног светлеет ночь в этот ранний час. Как странно это видеть сны, не закрывая глаз. Как странно слышать в середине сна чуть громче тишины. Так ровно дышит тень окна, блюз голубой луны. Гаснут в лучах зари звезды и фонари тает. Ночь оставляя мне шепот листьев в открытом окне. А завтра снова будет долгий день, но в этот ранний час я смутно вижу только тени, закрывая глаз. Ходит ночь, уже совсем светло,